У канферэнц-зале філіяла прадпрыемства «Брэст-Аблгаз» санаторыя «Надзея» кіраўнікі газавых гаспадарак Беларусі, Расіі, Украіны, Грузіі, Арменіі, Эстоніі, Латвіі, Фінляндыі. Усе яны ўдзельнікі Міжрэспубліканскай асацыяцыі дзелавога і навукова-тэхнічнага супрацоўніцтва. Ужо 28 гадоў гэтая арганізацыя дае магчымасць напрамую без пасрэднікаў атрымліваць інфармацыю аб навінках і апошніх тэндэнцыях у развіцці газавых гаспадарак розных краін. Яе важнасць пераацаніць складана, бо ад якасці газаснабжэння залежыць стан развіцця любога суб'екта гаспадарання, ад прадпрыемства да мегаполісаў і дзяржаў. 28 лет ассоциация проводит эти встречи для того, чтобы мы могли развивать все современные технологии, внедрять их в производственные процессы и обеспечивать необходимое развитие субъекта. А самое главное уже с внедренным опытом, понимаете? То есть мы уже получаем обкатанные проекты, обкатанные непосредственно в технологии, в газовых хозяйствах. И самое главное, мы уже можем воочию оценить тот эффект, который достигнут у коллег. Таму нават суровае надвор'е ніяк не паменшыла інтарэс гасцей да выставы арсеналу тэхнічных сродкаў, якія сёння на ўзбраенні «Брэст-Аблгаза». Удзельнікі сустрэчы падоўгу і дэталёва знаёміліся з кожным экспанатам. А іх тут шмат – ад спецыяльных машын да сонечных батарэй, якія забяспечваюць электрычнасцю газаразмеркавальныя пункты. Ёсць і ўласныя распрацоўкі. Позволяет проверить герметичность запорной арматуры, параметры сработки запорных устройств и сбросных устройств, на каком давлении четко срабатывают эти устройства. Плюс позволяет проверить, при каком давлении закрывается клапан. Вот мы приехали в Беларусь. Оказалось, вот были даже такие высказывания, что это силиконовая долина Восточной Европы. Здесь очень много разработок, здесь очень много инновационных каких-то проектов. Брест-Облгаз – это, знаете, тоже такая жемчужина газового хозяйства Беларуси. Молодой зажигательный коллектив Брест-Облгаза делает очень много для развития газоснабжения населения и промышленности Брестской области. Мы им благодарны за ту информацию, которую мы сегодня получили. Тэхналогіі ў газавай гаспадарцы развіваюцца імкліва. Тое, што яшчэ учора выконвалі ўручную, сёння аўтаматызавана і кіруецца з дапамогай мабільных дадаткаў. На новую прыступку выйшла кіраванне персаналам і ўзаемадзеянне з абанентамі. Что сегодня мы можем показать? Мы активно работаем в направлении того, что мы первые перешли в республике по сдельной заработной плате. Это уже дает серьезный результат. Разработали с нашим заводом газоаппаратом взаимоотношения по замене плит, по акции. Она с 2014 года действует. Очень много мы решили вопросы. То есть сегодня плита меняется любому гражданину. Доставка ее бесплатна. Установка бесплатна. То есть нам есть что показать и, соответственно, есть и чему поучиться. И самое важное, то, что это максимально быстро мы можем перенимать те новшества, которые уже внедрены в других республиках, в других государствах. Такім чынам, тое, што сёння абмяркоўваецца ў Брэсце, ўжо заўтра пачне ўкараняцца ў розных краінах. А Брэст, у сваю чаргу, возьме лепшыя напрацоўкі іншых гаспадарак. Ну а ў агульным выніку такі ўзаемаабмен вопытам і тэхналогіямі на карысць усім. І ў першую чаргу спажыўцам. Не абышлі, дарэчы, і сацыяльную сферу. Прадпрыемствы «Брэст-Аблгаз» і расійскі «Мосгаз» падпісалі дагавор, згодна якому маскоўскія калегі змогуць аздараўляцца ў санаторыі «Надзея». Аліса Грыгарчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».